былой радзімы голас. Дзе б ты не быў, заве цябе. Дзе б ты не апыніўся, як далёка б не з'ехаў з бацькоўскай хаты, у час, калі спыняешся пасярод жыццёвай аўтастрады і азіраешся навокал, то разумееш, як трывала трымаюць нас усіх карані роднай зямлі, як прагна цягне да вытокаў. І, здаецца, ёсць толькі адно жаданне, хоць на хвілінку назад у дзяцінства, пачуць праз гады матуліны спевы і бабуліны казкі. І тады ўжо абавязкова дрэва нашага жыцця, якое штодзён надае нам моц ісці наперад, застанецца назаўжды, а разам, як раса, як сляза, як зара. І наша родная, такая мілагучная мова, мова наших продкаў. Владимир Андреевич, начальник управления выдавецкой и полиграфичной деятельности Министерства информации Республики Беларусь. Надзея Каршунова, мастацкі кіраўнік Нацыянальнага центра мастацкай творчасці дзяцей і моладзі. Анастасія Савіцкая, дырэктар дырэкцыі спецыяльных праектаў сталічнага тэлебачання. Алесь Бадак, дырэктар выдавецкага унітарнага прадпрыемства «Мастацкая літаратура». Аксана Кніжнікава, дырэктар Нацыянальнай бібліятэкі Рэспублікі Беларусь. Віктор Праўдзін, член Беларускага саюза пісьменнікаў. Я творчая асоба, і ў мяне ёсць шмат захапленняў. З'яўляюся вядучай розных школьных і гарадскіх мерапрыемстваў. Удзельніца тэатральных пастановак, паспрабавала сябе ў ролі журналіста дзіцячай тэлестудыі «Пазітыў ТВ». Люблю родную мову, яе прыгажосць, непаўторнасць і мілагучнасць. Родная мова – гэта тое, што аб'ядноўвае ўсіх нас, беларусаў. Гэты верш выбраны сэрцам. Родной мовой дорожи, в конкурсе переложи. Кажуть, мова моя отживае, век свой тихий, ёй зникнуть пора. Для мяне яна вечна жывая, як раса, як сляза, як зара. Гэта ластавак шчабятанне, звон світальны палескіх крыніц, сінь шабору і барвы зарніц і пусліннае клікатанне. Калі ж хто загадае, не трэба адрачэцца ад мовы народ. Попрошу ей солнце и небо, мне не трэба ни славы, ни хлеба. Осудите на безліч нягод. Толькі месяцы ў назвы пакіньце, назвы родныя роднай зямлі, пра якія з маленства ў блакіце бор шуміць і пяюць журавлі. Студзень з казкамі снежных аблокаў, люты, шчодры на сіні мороз, сакавік з сакатаннем і сокам непаўторных вясновых бяроз. Красавік, час маланак і ліўняў, травень з першым каханнем, сяўбой, чэрвень з ягаднаю зарой, ліпень з мёдам, з пшаніцаю жнівень, спелый яблочный вересень, светлый кастрычнік, у празрыстаці чыстай, крынічнай, лістапад, залаты лістапад, снежань першы густы снегапад. Ці плачу я, ці пяю, ці размаўляю з матуляю. Песню сваю, мову сваю я да грудзей прытульваю.
Люблю кожны дзень рабіць адкрыцці, назіраць, пазнаваць нешта новае, захапляцца, гуляць з сябрамі. Многія гады паспяхова займаюсь тэатрам. У будучыні мару стаць знакамітай актрысай тэатра і кіно. Жыў-быў хлопчык Цімох. Дык ведаеце што? У яго не стала мабільніка. Вох! Завохкаў Цімох на ўсю хату. Вохкаў і перад мамай, і перад татам, і перад сястрой Алёнкай. Ды ніхто не змог яму дапамагчы. Стае раніцы, пачалі Цімоха называць Вох-вох. Ён спачатку сердаваў. Знайсці мабільнік не могуць, толькі абзываюцца. Але добра, што хаця не вінавацяць за згубу. Шукалі тэлефон усёй сям'ёй. Набіралі яго нумар, прыслухоўваліся да мелодыі. Не адзываецца. Мама хадзіла з Цімохам у школу. Не знайшлі. Алёнка перагледзела усю хату. Няма. Тата абышоў двор, ай, дарэмна. Але якраз жа наступілі летнія канікулы і павезлі Цімоха без тэлефонніка у вёску да бабулі Аршулі. Тата сказаў: «Уяўляеш, Цімоша, твоя бабуля жыве без тэлефона ўсё жыццё. Распытай, як гэта ёй удаецца?» Бабуля Аршуля сустрэла Цімоха як самага дарагога госця. Пачала частаваць, хваліць, распытваць. Раптам пільна зірнула яму ў вочы і спытала: «Бачу, унучак, у тваіх вочках нейкую трывогу. Што здарылася?» «Мабільнік мой знік. Шукалі, не знайшлі». «А я ведаю, хто ўзяў. Дамавік». «Ты з ім знаёма?» «Ён нябачны унучак. Жыве у кожнай хаце, кватэры, ахоўвае ўсё і ўсіх. Не любіць не слухаў. Ён можа пакараць вінаватага?» «О, мой унучак, ён жа гаспадар у хаце, пра ўсё ведае». «А мабільнік можа забраць?» «Як адзін раз плюнуць, што хочаш зробіць». От ён, напэўна, і забраў мой тэлефон. Вох, казаў жа мне тата, каб доўга не бавіўся з гульнямі па тэлефоне. Гэта добра, унучак, што ты разумееш сваю віну. Дамавіку гэта падабаецца. І што, верне мабільнік? Ён усё можа, калі яго задобрыць. Давай вучыцца жыць без падказак па экранчыку». Бабуля Аршуля павяла Цімоха паказваць сваю гаспадарку. Як толькі вайшлі ў двор, іх кінуліся вітаць куры. Сярод іх вылучаўся агністы барадаты певень. «Гэта мой Будзька», тлумачыць бабуля. Як толькі сонейка ўстае, ён кукарэкае, будзіць. А курачкі-сакатушкі – мои кормительки. «Тимох,
першы раз убачыў, як кармілася цялятка каровіным малачком. Першы раз пачуў свіны аркестр, як вішчэлі, рохкалі, цямкалі тлустыя жывёліны. Пасябраваў з Шарыкам, які вылез з будкі, каб павітаць госця. Тым жа днём бабуля павяла ўнука у лес. У лесе жыве брат дамавіка, лясны гаспадар лясун. Ён ахоўвае лес і ўсіх яго жыхароў. Калі да яго з дабром прыходзіш, то ён і грыбамі, і ягадамі пачастуе. А свавольнікаў можа і пакараць. Цімох прытуліўся да бабулі Аршулі, узяўся за яе руку. Пад іх ногі лясун скіроўваў лясічак-сястрычак, зоркі спелых суніц, лясныя кветкі. І кожны раз Цімох вохкаў ад здзіўлення. Вох, такога ў тэлефоне не ўбачыш. С детства я очень люблю деревню и животных. Вот таких, вот таких, вот таких и таких. Наверное, поэтому я выбираю чаще всего стихотворения про животных. Желаю тебе уверенности, ослепительной улыбки. И да пребудет с тобой сила слова и четкая артикуляция. Ждем тебя с победой и желаем тебе удачи! Як аднойчы, вельмі рана, выйшла важна мыш на ганак і гаворыць: «Прызнаюся, больш кота я не баюся. Пачынаюся не зноў паляванне на катоў». Все вакол гавораць мышы, каб коты вастрылі лыжы. Нават крот нарыў хадоў палявацца на катоў. Вось дык выйшла навіна. Гэта жудасць для слана. Вочы ён закрыў вушамі, хобат закруціў вузламі. Коні ржэ, смяюцца гусі, парася ляжыць на пузе. Заяц у лесе на вяроўку пасадзіў самога воўка. У бярлозе ад здзіўлення з'еў мядзведзь усё варэнне. Пчолы мёд не вырабляюць, трутню з вуляў выганяюць. Крычыць пеўнік: «Кукарэ, што тварыцца на дварэ?» На акенце рыжы кот грэў пухнатенькі жывот. Лапкаю ён чэша вуха, бо на вуха села муха. Ён паважна пазяхае, што гаворыць мыш не дбае, але думае: чаму не пад'есці самому? Узяў і выйшаў ён на ганак. На вусах вісіць смятана. Кажа кот: «Ну, лайчына, вельмі спраўная мышына. На коту яна палюе. Ой, мяне гэта так хвалюе, што ад гэтых хваляванняў не магу спаць на дыване. Што дарэмна палявацца? Сам прыйшоў табе здацца». Мыш не ведае, як быць, і ад радасці пішчыць: «Гэй, хутчэй, бяжыце, мышы, сам прыйшоў да нас наш рыжы». Мышы хутка наляцелі, взяць у палон кота хацелі. Выйшла ўсё наадварот. У паляванне спраўны кот. Толькі вусам ён павёў, як прыбегла 100 котоў. Палавілі ўсіх мышэй ад хваста і да вушэй. Кот, вядома, паляўнічы. Быць ахвярай доля мышы. Бывае так, што пачынаю працаваць над новым творам, радок другі напісаны, а далей ну ніяк. Натхненне быццам раптоўна згубілася недзе.
Вось тады ўзгадываю свой велічавы дуб з дзяцінства, дзе і пачалося маё жыццёвае падарожжа ў свет вялікай літаратуры. Чаму мы, малыя, сабраўшыся з усёй вёскі, спрабавалі абняць наша дрэва, і ўсе ў адначасе заміралі, калі краналіся неабсятнага магутнага ствала. Ужо зараз, праз гады, здаецца, што дуб наш быў тым самым парталам, што аб'ядноўвае стагоддзі і перадае ўсю гістарычную моц ад продкаў да нашчадкаў. Вось ён, той самы падмурак, без якога аніяк ні ў жыцці, ні ў літаратуры. Згубіш гэтую сувязь з мінулым, згубіш сябе. Галоўныя мае захапленні – музыка, вакал, а яшчэ паэзія. Для праекта «Жывая класіка» мы разам з настаўніцай абралі цудоўны верш Сергея Граховскага «Як я жыў без цябе». Якія моцныя пачуцці, якія шчырыя эмоцыі перадае ён. Часам я думаю, што гэты верш знайшоў мяне не выпадкова. Я зноў і зноў чытаю яго, захапляюся энергетыкай і чысцінёй і думаю, як я жыў без яго. Артем, як дырэктар установы, дзе ты вучышся, я хочу сказаць, што вельмі ганаруся тым, што ты прадстаўляеш наш горад Мінск у такім цудоўным праекце. Мы жадаем табе поспехаў. Як я жыў без цябе і не ведаў, што нідзе на свеце, за глухімі лясамі, за сотнямі ўзгоркаў і меж, не на дальнім сузор'і, а у нас на планеце ты ў зялёным і ціхім завулку жывеш. Як я жыў без цябе, а маглі ж не сустрэцца ніколі, за паўкроку аднаго абмінуць. Разысціся, як сцежкі расходзяцца ў полі, і не знаў бы за страту каго папракнуць. Мабыць, трэба было праваліцца ў пекла, траціць блізкіх, пакутаваць, мёрзнуць, гарэць, ратавацца, каб лютая бура не секла, каб цябе пад палярную зоркай сустрэць і пазнаць, і адразу забыцца аб крыўдзе, каб пабачыць праменчыкі ў зрэнках тваіх. Ратавацца ізноў і паверыць, што прыйдзе і збавенне, і шчасце адно на дваіх. Падабрэць, памягчэць, назаўсёды скарыцца непадкупнай, суровай тваёй чысціні. Каб істоты тваёй адкрываць таямніцы, каб душу гартаваць на высокім агні. Час ляціць і ляціць. Завіруха завеяла скроні, пакідаюць насечкі, гады на ілбе. Я гляджу на цябе. Я дзіўлюся і сёння. Чым я жыў без цябе? Як я жыў без цябе? Я захапляюся спідкубінгам і займаюся ва ўзорнай тэатральнай студыі ў Кропку. Я рада, што ў мяне ёсць такая таленавітая вучаніца. Ганна шчыра любіць беларускую літаратуру. А яшчэ яна вядзе свой літаратурна-тэатральны YouTube-канал. Творчасці ідзі дарогай і вяртайся з перамогай. Да хаты цёткі Алесі пад'ехала грузавая машына. З кабіны выйшаў немец. З машыны злезлі два паліцаі. Яны хуценька, не спыняючыся, пайшлі ў хату. У хаце была адна мішава мама, Сара. Яна гатавала абед. Алеся была ў хляве, але ўжо спяшалася ў хату следам за немцамі. А за ёю беглі дзеці, у тым ліку і Міша. Ён памятаў, што яму трэба хавацца ад фашыстаў,
Але ж там у хаце была мама. Хіба мог ён пакінуць яе? «Where is das?» – спытаў немец. «Хто такая?» – паўтарыў паліцай. Але адказваць ёй не прыйшлося. Падаспела цётка Алеся і з парога крыкнула: «Не чапайце! Гэта моя братавая Хрысціна». «Жыдоўка?» «Не, украінка. Вось вам дакумент». «Няпраўда!» – крыкнуў паліцай, нават не гледзячы ў дакумент. «Нам вядома, што яна жыдоўка, і ў яе ёсць сын». «Ты няма ў яе ніякага сына». Немец паказаў бізуном, каб Сара выходзіла. Бедная жанчына так і не сказала ніводнага слова. Яна ведала, што ўсе словы тут будуць лішнімі. Калі яны прыехалі па яе, то ім ужо ўсё роўна. Ці яўрэйка яна, ці украінка, ці армянка. Самае галоўнае ў тым, што яны як быццам не надта стараюцца знайсці сына. Трэба спяшацца. Трэба хутчэй вывесці іх адсюль разам з сабой. З дапамогай Алесі яна хутенька сабралася і пайшла з хаты. Наперадзе немец. Ззаду два паліцаі. Па баках стаяць людзі. Тут паміж іх знаходзіцца яе Міша. Маці ішла гордая і нібы спакойная. Але гэта быў не спакой, а стан цвеласці. Яна глядзела прама наперад, але нічога і нікога не бачыла, апрача свайго сына. Яна ж бачыла яго ў гэтыя хвіліны апошні раз і не магла не толькі прытуліць да свайго матчынага сэрца, але нават не мела права паглядзець яму ў вочы, бо тады невядома, што будзе. Толькі б не глянуць у вочы. Яна ўзлезла на машыну. З ёю селі два паліцаі. Немец палез у кабіну. Загуў матор. Зараз маці і сын разлучацца навекі. Хоць бы яшчэ раз, адзін толькі разок убачыць яго мілы тварык. А вось ён, вялізнымі вачыма, поўнымі жаху і нечалавечай пакуты глядзіць ён на маці. Цётка Алеся абдымае яго, хоча засланіць ад мамы. Але дарэмна. Маці і сын усё ж такі сустрэліся вачыма. І ўсё, што было паміж імі і вакол іх, адразу знікла. Яны засталіся адны ва ўсім свеце. Блізкія. Невядомая сіла падхапіла хлопчыка і кінула наперад. «Мама! Мама!» Пачуўся такі крык, што заглушыў нават матор. Многа рук схапілі Мішу і павялі ад машыны, але ўжо было позна. Немец з крыкам «Вас!» выскачыў з кабіны. Слова «мама» для яго было такім жа зразумелым, як і для ўсіх іншых людзей. Саскочылі з машыны і паліцаі. «А ну давайце сюды сына!» – крыкнулі яны. Затрапятала маці, замахала рукамі, закрычала ў роспачы: «Гэта не мой сын! Я зусім не ведаю гэтага хлопчыка!» Але безнадзейная і наіўная спроба выклікала ў фашыстаў толькі смех. Машына паехала. Людзі моўчкі глядзелі ёю след. І ва ўсіх іх, старых і малых, сваіх і чужых, добрых і злых, была ў сэрцы адна думка. Завошта? Я наведваў калісьці секцыю каратэ. Каля 5 год займаюся спартыўным арыентаваннем. Люблю гуляць у футбол, баскетбол, волейбол. Мы рады, што ў нашым 9 А класе ёсць такі цудоўны вучань і добры сябар, які вельмі любіць літаратуру, сам піша вершы, сцэнарый мерапрыемстваў, удзельнічае ў розных конкурсах і мае ўзнагароды. І зараз мы жадаем табе поспехаў і верым у тваю перамогу. Рискуй, твори, дерзай,
Вперед к новым вершинам и победам! Минчан, гарачейшая половина, до раницы снила тревожные сны. Завтра адбыцца павінна гульня на кубок вясны. Зялёнае поле, грымоты авацый, вясёлае лето спартыўных трывог. І ўрач, што усім раю не хвалявацца, ад хвалявання вялікага злёг. І вось надышла баявая нядзеля. З міліцыі курыцца пар, нібы дым. І кожны хлапчук безбілетны з надзеяй глядзіць, хоча сынам зрабіцца тваім. Трыбуны напоўнены атамным гулам. Статыстык жахнуўся б. Страшэнная рэч. Сорвалася 20 000 прогулок и 10 000 потребных сустрэч. Люблю я у футболе юнацкую силу, докладность ударов, атак прыгажосць. И нават зловесные крыки намыла, и нават заядлых аматараў злость. Тут самый нясмелый и самый нядужы гукае «Мазіла!» і стогне не так. Сабе уяўляе ён дужым і мужным наперадзе смелых футбольных атак. Эх, кажы сягоння насмешнікам постным, прыйдзіце хоць раз паглядзець на футбол. Змятуць вашы кпіны балельшчыкі грозна, адзіным вулканавым выбухам гол! Захоплены ўсе разгарачаным рытмам. Суддзя беланогі ў чорных трусах, хоць тоўсты, а бегае хутка і спрытна, не ў крыўду быць сказана, нібы рысак. Падножка з нястрымным запалам вядомы крытык, як бык зароў. Ён знаўца падножак, ён сам нямала падножак зрабіў для сваіх сяброў. Глядзіць нейкі дзядзька. Ён тут выпадкова. На гэтую ярасць, на рохат, на грук. І хоча казаць ён прачулае слова. А ў нас не хапае рабочых рук. Апошнія хвілі цекуць так марудна. Свісток 2-1, Мінск ад шчасця размяк. Салідны прафесар на вуліцы люднай нагой подфутболіў якісьці камяк. І толькі адны ўпраўдомы сумуюць. І вокны ад страху дрыжаць да начы. У кожным двары піянеры лупцуюць свае загартованыя мячы. Колькі казак і паданняў ёсць у беларускага народа. Свае, адметныя, непадобныя ні на што ў свеце. Памятаю, як у дзяцінстве мы збіраліся разам, каб паслухаць тыя легенды, што перадаваліся з пакалення ў пакаленне. Гэта былі вельмі чароўныя вечары, бо мы малыя, лёгка сабе ўяўлялі, як ажываюць старажытныя персанажы. Праз гады, калі высветліў, што легенды і паданні беларусаў існавалі ўжо ў часы Кіеўскай Русі, не засталося ніякіх сумненняў. Нашы аўтэнтычныя казкі – нішто іншае, як першыя ўрокі гісторыі. Такое вось яно было, наша маленькае знаёмства з вялікім сусветам. І, дарэчы, пра які б жанр вусна-паэтычнай народнай творчасці не ішла гаворка, амаль усё, што на працягу стагоддзяў расказвалі бацькі сваім дзецям, з'яўляецца невычэрпнай крыніцай летапісання. Вось так і адбываецца. Нават самыя, здавалася б нам, фантастычныя героі казак нярэдка аказваюцца сапраўднымі гістарычнымі асобамі. Добрый день!
паважане журы і удзельнікі конкурсу. Вітаем вас, шановныя гледачы! Прывітанне жывая класіка. Для конкурсу мы выбралі верш Пімена Панченкі «Коні» і зрабілі гэта не выпадкова. Мы ганарымся подвігам абаронцаў Брэсцкай крэпасці. Мы удзячны нашим дзедам і прадзедам за вялікую перамогу ў той страшнай вайне. Яны падарылі нам мірнае жыццё і бесклопатнае дзяцінства. Мы жадаем усім удзельнікам высокіх вынікаў, а самі ж, вядома, спадзяемся на перамогу. Як педагог я вельмі задаволены, што нашы навучэнцы у фінале аднаго з буйнейшых і значных фестываляў Рэспублікі Беларусь. Літаратурная класіка – гэта аснова нашай нацыянальнай культуры. З першых крокаў у студыі «Акіян» мы імкнемся выхоўваць у дзяцей павагу да роднай спадчыны. І спадзяемся, што наша класіка заўсёды будзе жывая. Мы хвалюемся таксама, як і нашы дзеці. Не магу паверыць. Яшчэ учора нашы хлопчыкі здаваліся такімі маленькімі, а сёння яны ў фінале сур'ёзнага конкурса на тэлеканале СТВ. Мы верым у вас, і няхай заўсёды гучыць жывая класіка. Насенне духмяным. З-пад лесу на поўдзень нібы ў пагоні імчаліся коні, без коннікаў коні, па лузі вячэрня. Ці травы прынадна сінелі ў балоце, ці вострыя кулі пасеклі аброці, што коні пабеглі. Наперадзе белы, здавалася нібы, ён цалкам са снега. За ім вараны бег. А трэці буланы. Імчаліся коні па травах, па кветках, паслаліся дымам, і грывы на ветрах, і стрэлы замоўклі. Гулі капытамі, як бубнамі глуха, дынаццаць падкоў замігцелі над лугам кавалкамі сонца. Ды выраслі раптам, як чорныя дрэвы, смяротныя выбухі справа і злева, нямецкія жарты. І коні пабеглі у пене і ў мыле на міннае поле к уласнай магіле. Мы сціснулі зброю. Няма варанога і белы канае, і грывы густыя пясок засыпае, і попел гарачы. Не, гэта не сон, не вячэрная казка. Мы біць пачалі з аўтаматаў паказкаў, і ноч наступіла. А трэці буланы з крывавай ранай всё бегаў між куляў і сініх туманаў з трывожным іржаннем. Колькі себе пам'ятаю, я заўсёды з вялікім захапленнем і любов'ю ставилася до природи. Нават будучи зусім маленькой, виходячи на прогулку з маті, я кожний раз любовалася кветками, вчилася розпознавати різні види дерев і з замиранням слухала птушек. У своєму виступленні я поведаю про маленькую яблоньку, про її переживання і мары. Мне б сподобалося, што аўтар гэтай гісторыі хоча напомніць людям, што дрэвы жывыя, са сваімі пачуццямі і думкамі, і што яны, як і кожны з нас, не могуць жыць без дружбы, пяшчоты і любві. Росла на дворы у деда маленькая яблонька. Галинки у яе по весне деликатными зелеными листиками покрывалися. Прыйдзе вясна, і аднойчы ты расквітнеш, станеш сапраўднай прынцэсай у пышным белым уборы. Казаў дзед, ласкава пагладжваючы тонкі стволік яблонькі. А яблонька слухала яго і ў марах уяўляла сабе ў лёгкай, вельмі прыгожай ажурнай сукеначцы.
Але приходила весна, а яблунька тільки й бачила, як на її галинках розпускаються зелені листочки. Ніхто не дарив їй чудовні білі сукенки. Дід розумів, що смуткує його яблунька, і імкнувся підбадьорити її. Не журися, моя дорогая, уже хутко на наступний год ти наденеш білу сукенку з духмяних квіток. Ніяк, після дождю у лужині каля плота почав хтось плескатися. Дід підійшов ближей і побачив, як маленька жовтогруда птушечка, розмахуючи довгим тоненьким хвостиком, чистить в воді свої піринки. «Добрий день, Пліска! Як же ти любиш плескатися у воді?» – сказав він птушечці. А Пліска, помахавши своїм прихожим хвостиком, проспівала йому отказ. «Фью-фью-фью-фью-фью! Привітання, дід! Ах, і люблю купатися, особливо у теплій дощовій водиці!» Потім Яна випорхнула з лужини і сіла на галинку яблуньки. «Дід, якое ж прихожее древце у тебе под окном расте?» Захопилася птушечка. «Привітання, милая!» – сказала я на яблунці. «Привітання!» – засоромилася тая. «Вось і посібравали!» – усміхнувся дід. З того дня Пліска кожен день прилітала до яблуньки з лісу. І одночі свою сябровку Пеночку-Веснішку з собою до діда у двор привела. А в осень перелетные птушки Пеночка и Плиска полетели зимовать на полдень. Засталась яблонька без сябровок, притихла и не зауважила, як заснула. Усю зиму спала яна і бачила у снах маленьких веселих птушечок, як яны прибирають її у цудовну білу сукеночку, як кажуть їй ласкові слова. І ось надійшла весна. У двори дядулєві хати побігли ручайки, і потім натали від снігу і льоду землі травка зазеленела. Теплый ветрик докранувся до галинок яблоньки, імкнучися обудить її до сну. Але яблонька не прочнулася. І синичка звонко співає, і воробейка скаче, і кавка з ворони шукається на землі червячков. Але не прочинається яблонька. Занепокоился дед. Что здарилось з його дорогим древцем? Ці не захворела яно? Вось тільки дівчині весні усе було ясно. Усе яна ведала про яблоньку, і що сёлета зацвісти молодіця повинна. Плиска и Пеночка, коли ласка, взлетайте до деда и обудите яблоньку, попросила я на птушечек. Фью-фью-фью-фью-фью, переливалась Пеночка-Веснишка, пырхать чуваку яблоньки. Фью-фью-фью-фью-фью, прожинайся, Соня, весна пришла, свистала Плиска. Ой, мои сябровки прилетели! Схамянулась яблонька, почувши их звонкие голосы. Открыла вочки, потягнулась со сну и расцвела. Так, весна уже накидывала на деликатные галинки судовную ажурную сукеночку, вытканную с духмяных белоружовых кветок. Якая чаровная принцесса, наша сябровка яблонька! Захоплялись птушечки.
Моя дорогая яблонька, я так рада, что ты нарешті прочнулась. Тешился дед, засоромился драться от такой любови. И дед, и птушечки, и сама весна радуются за яе. Любуются яе пригожостью. Дякую вам, мои дорогие, за вашу добрыню, промовила яблонька. Ведаю, что в осень я отдячу вас и подарю вам соковитые смачные яблочки. Я обожаю заниматься в театральной студии. К моим маленьким большим победам идут рука об руку мой любимый преподаватель Яцевич Людмила Михайловна и моя семья. Почему именно сказка? Потому что это детство, это радость, волшебство. «Гонористая ворона» – одна из моих любимых сказок, поучительная история о том, к чему приводит привычка хвастаться. Я ее очень сильно люблю. Хозяюшка помогает во всем, старается. Где-то что-то не получается. Конечно, мы все, как мамы, учим их. Спасибо, что она мне дарит все эмоции. Раскаркалася неяку в осінь одна ворона на сметнику. Ви собі як хочете, каже сяброўкам. А я не могу тут целую зиму мерзнуть. Я не такая дурная ворона, як вы. А что ж ты думаешь робить, разумная? Пытаются сяброўки. Полечу за море, там, кажуть, зимы не бывае. Ну что ж, покивали головами сяброўки. Счастливой тебе дороги, а мы як-небудзь уже и дома перазимуем. Собралась гонористая ворона, ды полетела за море. Долго летела, ці нядоўга, аж бачыць, под ёй ужо не вода, а земля зеленая. Сверху теплое сонейко светить. Ну, думая ворона, тут я и спынюся. Опустилась на высокое древо, ды пачала выглядать споживу. Выгаладаўся ж, нябось, за дорогу. Убачили ворону заморские птушки. Кто ты? Пытаются. Ніколи мы в своих краях такой птушки не бачили. Может, ты паўночны салавей? Ён, кажется, пяе, як звоночек звенить. Але, подхопила ворона, я паўночны соловей. А сама себе думая, хіба яго ж за солов'я спяваю? Чому ж тільки яму гонор ды павага? Зарадовались заморские птушки. Поспявай нам, паўночны соловейка. Вельмі ж нам хочется твой голос пачуць. Задрала ворону угору свою дзюбу, ды пачала спяваць. Кар, кар, кра, кра, гей, гей, я паўночны соловей. Птушки поміж собой пераглядываются, вушки лапками затыкают, а няхай с таким соловьем шепчуть. Ён же не лепш звычайную жабу спявае. Не вытрымали заморские слухачи и налетели на ворону. И давай дзяўбці, давай таўчы, траханя ўсе пер'я выскублі. Выбирайся кричать, не хочем мы тебе слухать.
вырвалася ворона от няўдзячных слухачоў і паляцела назад дадому. У гэтым годзе я скончыла першы клас гімназіі каледжа мастацтваў імя Еўгена Глебова на выдатна. Я займаюся танцамі, наведваю секцыю айкідо, вучусь граць на фартэпіяна і вельмі люблю спяваць беларускія песні. З самага маленства матуля чытала мне казкі на беларускай мове. Павучальныя і мудрыя, яны ўсе вельмі захапляюць мяне. Але ж самая любімая казка пра дзеда і ўнука Владзіміра Дубоўкі. Любімая таму, што вучыць нас паважаць бацькоў і берагчы іх. Я и тата жадаем табе ў поўнай меры праявіць сябе і свой талент і атрымаць ад гэтага масу задавальнення. Эліна, я, як твой класны кіраўнік, жадаю табе злавіць птушку удачы за хвост і трымаць яе да тых часоў, пакуль конкурс не завершыцца тваёй перамогай. Недзе далёка, у вёсцы маленькай, век дажываў свой дзедка старэнькі. Старасць не радасць, сядзе абедаць, ежа льецца з лыжкі ў дзеда. Пазалівае чыстая брустак, ён і заціркай, ён і капустай. З гэтай прычыны дзеда старога есці саджалі каля парога. Там ён і снедаў, там і абедаў, там ён з внукам меў і бяседы. Дзеду унучак, мамін сыночак, ножак узяўшы, сеў у куточак. Нешта майструе, нешта складае. Будзе, напэўна, цацка якая. Маці пытае: «Любы сыночак, што ж ты майструеш, сеўшы ў куточак? Што ж гэта будзе? Скрыначка быццам?» «Будзе, матуля, гэта карыцца. Як пастарэеце з татам абоі, вас не прыму я есці з сабою. Каля карыцца вас пасаджаю, после заціркі паналіваю». Тата на маму, мама на тату, глянулі моўчкі, хто ж вінаваты. З гэтага часу дзеда старога больш не саджалі каля парога. Так як усюды, у кожнай сямейцы, разам з сабою далі яму месцы. Казачка гэта вельмі старая, ходзіць па свеце з краю да краю. Хто пра яе і забудзецца можа, унучак маленькі зноў дапаможа. Ён пачытае, хоць ведаюць людзі, але напомніць лішнім не будзе. Больше всего в жизни я люблю путешествовать, ведь путешествие – это самый лучший способ узнать что-то новое и интересное. Вместе с моими родителями мы побывали в самых красивых уголках Беларуси, а этим летом я побывал в 15-й стране. А еще я люблю учить и читать стихи и басни, участвовать в различных конкурсах, ведь участие в конкурсах помогает преодолеть волнение. А победа дарит радость не только мне, но и моим родителям и близким. Вместе с моим педагогом Александрой Леонидовной мы долго выбирали у нее стихотворение. И я выбрал стихотворение Артура Вольского «Дедоугойск», потому что автора зовут так же, как и меня, Артур. А еще оно такое веселое и смешное. А я обожаю, когда зритель в зале улыбается и смеется. Улыбка дарит нам хорошее настроение. Улыбайтесь чаще. Стих нарэшце колаў лёскат і спыніўся паравоз. Ён Міколку к деду ў вёску сёння з гораду прывёз. Дед унука ля парога взяў на руки, як малога. Бач, які ты, бач, які, цісне хлопца да шчакі. А ў дзядулі
Вось бяда, нібы шчотка барада. Ён жартуе, а Міколку хоць ты плач у шчокі колка. Тут бабуля кажа: «Дед, привітацца дай як след». Ад абдымкаў, пацалункаў не знайсці яму ратунку. Потым бабка да стала свайго гостя павяла. Эх, бабульчыны бліны, надтак смачныя яны. А яешня, а тварог болей з'еў бы, калі б мог. Пасля смачнага абеду сон схіліў старога дзеда. Ён прыкрыў газетай лоб, пазяхнуў і ўраз захроп. А як бабка выйшла з хаты, стала госцю сумнавата. Што б зрабіць такое мне? Бачыць ножны на сцяне. Паглядзеў на бараду, зараз лад я навяду. Болей мне яна ніколі гэтак шчокі не наколе. І паціху, асцярожна ён з цвіка здымае ножны. Чыкнуў раз, другі і трэці. Дзед нічога б не прыкмеціў, але тут, відаць, валоссе казытнула дзеду ў носе. Чмыхнуў ён і з ложка ўскочыў, бараду разгладзіць хоча. Шась рукой туды, сюды, не знагодзіць барады. Бабка ўзгледзела. Авой, што з тваёю барадой? Дзед у люстра паглядзеў, ледзьве ён не абамлеў. Што за жарты, што за штука? І шукае ў хаце ўнука. А бабуля: кінь сварыцца, ці не лепей пагаліцца. Брытву дзед пачаў вастрыць. А злуецца, а бурчыць. Гэта ж, кажа ён, куды? Варты дзед без барады. Пагаліўшыся, ізноў да люстэрка падышоў. Злева, справа паглядзеў і крыху павесялеў. Баба, як не гавары, не такі ўжо я стары. А бабуля: сапраўды, ты зусім як малады. Адышла ў дзядулі злосць. Але дзе падзеўся госць? І чыя, скажыце, ножка вытыркаецца з-пад ложка? Ці не ўнук там, ці не госць? Паглядзелі, так і ёсць. Вялікі наш скарб, родная літаратура. Творчая спадчына, што засталася нам ад славутых, таленавітых землякоў. Сапраўднае багацце народа, прасякнутыя любоўю да родных прастораў, да людзей, што жылі на гэтай зямлі спакон веку. Творы беларускіх паэтаў і пісьменнікаў заўжды кранаюць сэрца. Адкрый зборнік Максіма Богдановича, Кандрата Крапівы, учытайся ў радкі Владзіміра Караткевіча і Васіля Быкава. Дакраніся да творчасці Якуба Коласа, Янкі Купалы, Івана Мележа. Паспрабуй пазнаёміцца з кожным, хто, дзякуючы сваім творам, стаў істотнай часткай духоўнай культуры беларускага народа. Яны натхняюць жыць на гэтай зямлі, шанаваць яе, аберагаць нашу старажытную культуру, духоўную самабытнасць і багатыя традыцыі.
Яны натхняюць на подзвігі і на каханне. У жывой класіцы я браў удзел тройчы, прытым двойчы выходзіў у фінал конкурса. Сёлета я чытаю твор Владимира Караткевича. Владимир Степанович – гэта найбольш блізкі мне пісьменнік. Ягоная проза – гэта сапраўдны скарб беларускай літаратуры, а паэзія вся напоўнена лірычнасцю, мілагучнасцю, якія моцна злучыліся з выразнай змястоўнасцю, дасціпнасцю, яскравай філасофіяй пісьменніка, часта патрыятычнасцю. Твор, які я чытаю, прытым і трагічны, бо ў ім, у тым ліку, апісваецца адна з найбольш вядомых катастроф у гісторыі чалавецтва. Калі ты ведаеш, на што здатнае каханне, і калі ты мужчына, пашкадуй мяне, не кажы «не» і дай мне ўвайсці. Надпіс на муры у Пампеях. Надпіс «Моліць». Журба скамянелая, быццам рана гарыць на сцяне. Даў ён шчасця, якога хацела? Ці кахаў? Ці паспеў? Ці не? Невядома. Усё сцерлі крыкі. Знішчыў полымем судны час. Засталася крыўда вялікая. Крык аблітасці. Гром у адказ. Як на смерць гэты дзень вязу я. Горад марыў і мрэла гара, калі рынуў з глоткі Везувія Божы гнеў, Божы гром, Божы град. Гэтым гневам абезгалоўлены волат выплюнуў страшны салют. Серны грыб, крывавы, суровы, як пергамент раздзершы зямлю. Адбягала вада ад берага, у бухце трушчачы караблі. Злівы з попелу, гразі серы, проста з неба на горад плылі. На герояў ад жаху спешаных, на раба, што жадаў забыцця, на дзяцей аднадзённых, бязгрэшных і на ўсіх нявартых жыцця. Дэман чорны, чырвоны, агністы, прагна падаў з хмары, як крук на твае валасы залацістыя, на клубы, на сцябліны рук. О, няўжо гэты воін ці мытар не суцешыў цябе ў журбе? Я б цябе з Везувія вытаргнуў, я б з пекла вывеў цябе. Позна. У зыркіх маланках над ліўнямі, у гэтым д'ябальскім блісканні вей, у поўдзень 29 жніўня ўпала ноч на зямлю Пампей. Ну, схлусіў бы. Хаця перад лютай гэтай смерцю халодная кроў, перад ноччу на 2 сутак, а пасля на 20 вякоў. Камні гэтыя сочацца болем горай страшнай, пякельнай смалы. Дык чаму ж твой прызыў непатолены больш за ўсё у маім сэрцы баліць? Вось агонь гуляе святынямі, гіне ў выбухах гор града.
Калі нешта і зараз загіне, то адной любові шкада. Спапялёны такімі ж мукамі і патоплены ў той жа крыві, да цябе я працягваю рукі. Твой двойник по смерти и любви. Праз мільёны удараў і ранаў, заступаючы шлях журбе, моя даўняя, моя жаданая. Не крыўдуй. Я іду да цябе. Кожны малады чалавек, кажучы словамі слаўнага сына Беларусі Владимира Караткевича, задае сабе пытанне: дзе мой край? І ён знаходзіць свой край не толькі ў вечнай песні Белавежы і сонных навагрудскіх узвышшах, але і бліжэй. Ідучы па роснай рыжай траве і адчуваючы ўсёй моцы сваёй душы любоў да векавечнай бацькаўшчыны, у якой нарадзіўся і якую трэба любіць і берагчы. У векавечнай бацькаўшчыне клёны нячутна пачынаюць аблятаць на рыжую траву, на мох зялёны, на весніцы, на ціхі стаў, на гаць. Зямля глядзіць азёрамі вачыма на ясны свет, што стыне ў красе. Як чыста бы святло абшары вымыла, як ціха, быццам зніклі людзі ўсе. Адвечная моя, в сцюдзёных росах, як летась, як мільёны год таму, ляцяць на ветры косы рыжай восені, і кліча лісцяў жоўты сум зіму. На вуснах стыне горкі смак рабіны. Цалую іх, холодныя, як лёд. О, вы, што будзеце ісці з дзяўчынай па тымі ж клёнамі праз 100 год. Ці зразумееце, што мы кахалі, што знікнем так, як знікнеце і вы, што векавечны толькі край і далеч, і жоўты ліст на зелені травы, што ў векавечнай бацькаўшчыне клёны тысячагоддзі будуць аблятаць на рыжую траву, на мох зялёны, на весніцы, на ціхі стаў, на гаць. Што нездарма яны з асінак рудых, калі ідзеш увосень па зямлі, раняюць золата пад ногі людзям, каб мы яе любілі, бераглі. Я вучуся на выдатна, але мне хапае часу на творчасць. Я захапляюсь музыкай, літаратурай, тэатрам. Таксама люблю дэкламаваць вершы. Для конкурсу «Живая классика» я выбрала верш Владимира Караткевича «Белорусская песня», бо ён зачараваў мяне сваёй суровай правдзівасцю, адкрытасцю і шчырасцю, таксама любов'ю да роднай зямлі. Дзе мой край? Там, дзе вечную песню пяе Белавежа. Там, дзе нёма на захадзе помніць варожую кроў, дзе на ўзвышшах наваградскіх
дремлют суровые вежи, а вишневые хаты глядятся в широкий Днепро. Ты ляжешь там, где синяя Припять ласкаво віється, где София плыве над Двиною, нібы корабель. Там, где сердце мое с першим кроком, як молот заб'ється. Калі б нават сляпым і глухим я прыйшоў да цябе. Што сляпым, нават мёртвым успомню высокія зоры. Над ракою чырвоны і цьмяны палёт кажаноў. Белы ветразь на сініх, на гордых, як мора, азёрах. І бары акіяны, і неба разлівы льноў. Дзе мой край? Там, дзе людзі ніколі не будуць рабамі, што за полюўку носяць ярмо ў безнадзейнай турме, дзе асілкі-хлапцы маладымі ўзрастаюць дубамі, а мужчыны як скалы. Ударыш, і зломіцца меч. Дзе мой край? Там, дзе мудрыя продкі ў хвоях паснулі, дзе жанчыны як радасны сон у стагах на зары, а дзяўчаты як дождж залаты, а сівыя матулі як жніўё з павуціннем і добрае сонца ў гары. Там звіняць неўміручыя песні на поўныя грудзі. Там спрадвеку гучыць мая мова, булатны клінок. Тая гордая мова, якую тады не забудзем, калі сонце зямлёю у апошні заглыбіцца змрок. Ты наш край. Ты чырвоная груша над дзедаўскім домам, лістападаўскіх знічых густых фасфарычная раць. Ты наш сцяг, што нікому, нікому на свеце, нікому не дамо абсмяяць, а паганіць, забыць і мечом зваяваць. Мы клянёмся табе баразной сваёй першай на полі і апошняй раллёй, на якую падзём у журбе. Мы клянёмся табе, што ніколі, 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 так, ніколі не кінем, не кінем, не кінем цябе. Гамоняць дрэва ад восеньскага ветру, які кружыць панад полем ды ракой пажаўцелае лісце. Той самы захапляльны час, калі ўсё навокал штодзён змяняецца. Барвовая, агністая, жоўтая, залатая, якіх толькі эпітэтаў не падбярэш да нашай беларускай восені. Няпраўду кажуць, што восенню прырода адмірае. Менавіта зараз ад дарослых мужных дрэў ляціць насенне, каб ужо наступнай вясной прарасці на жыватворнай глебе і ізноўку прадоўжыць летапіс гісторыі. Яно ж так і ў жыцці, ад бацькі да сына, ад дзеда да ўнука, ад настаўніка да вучня. Шановное спадарство, шановные сябры, дазвольце пачараваць вас сённяшнім днём. Ён незвычайны і для вас, і для нас, таму што мы ведаем, што сапраўды рэспубліканскі конкурс, які заснавалі Міністэрства інфармацыі, Міністэрства адукацыі, сталічнае тэлебачанне і Саюз пісьменнікаў Беларусі, амаль год праводзілі гэты конкурс, і вам выпаў вялікі гонар быць на гэтай сцэне і прадэкламаваць нам сваю творчасць. Я хочу сказаць, што шчыра быў здзіўлены інтанацыяй, душэвнасцю, уваходам вас, фіналістаў, у вобраз тых герояў, у вобраз пісьменніка, які ствараў гэты твор. Вам дзякуй вялікі. Я думаю, што гэты конкурс будзе садзейнічаць прывіццю любові ў вас і ўсіх удзельнікаў, маладых людзей нашай краіны да кнігі, да чытання. Это з першага боку. З другога боку, канешне, это папулярызацыя кнігі, чытання ў нашай краіне сярод моладзі. І, безумоўна, это стварэнне супольніцтва вас, удзельнікаў рэспубліканскага конкурсу чытальнікаў. Я думаю, што пасля сённяшняга дня у вас будуць і сябры сярод тых, з кім вы пазнаёміліся. І гэта працягнецца ўсё жыццё, будзе садзейнічаць стварэнню адзінства беларускага грамадства. Дзякуй вам. Цырымонія ўзнагароджання пераможцаў у катэгорыі 1-4 класы.
Диплома третьей ступени республиканского творчего конкурса юных читальников «Живая классика» узнагародживается Рогалева Элина. Дипломом третьей ступени узнагародживается Деманчук Радивон, Пянской Миколай и Куприк Иван. Дипломом третьей ступени узнагародживается Мария Алтыца. Дипломом другой ступени республиканского творчего конкурса «Живая классика» узнагародживается Милана Хамячонок. Ну и, конечно, пераможца. Диплом первой ступени узнагародживается Артур Буткевич. Дорогие наши хлопчики и дзяўчынкі, сегодня вы подарили усім нам свята белорусского слова, белорусской литературы, белорусской мовы. На протягу года у республиканскім конкурсе юных читальников «Живая классика» приняло удел 16 тысяч таленавітых хлопчиков и дзяўчынак з усёй нашей краіне. Читали классику амаль во всех школах, лицеях, колледжах, палацах и центрах творчасці. Мы удзячны кожнаму из вас. Удзячны вашим педагогам, бацькам за гэты велізарны труд. Для кожнага з вас Міністэрства адукацыі падрыхтавала падарунак сертыфікат на адну з творчых змен у нацыянальны дзіцячы лагер «Зубрёнак». Кожны з вас получыць гэты падарунак. Цырымонія ўзнагароджання пераможцаў у катэгорыі 5-6 класы. Диплом третьей ступени республиканского творчего конкурса юных читальников «Живая классика» узнагародживается Камила Зингер. Диплом другой ступени узнагародживается Кира Войцяховская. И пераможца, диплом первой ступени Гаўрыльчык Марыя. Шановне гаспадарства, шановныя арганізатары і ўдзельнікі конкурсу. Вялікі дзякуй вам за гэты празднік дзяцінства, празднік роднай мовы і празднік роднай літаратуры. Вы ўсе вельмі таленавітыя і нам было цяжка зрабіць свой выбар, але ж дазвольце мне павіншаваць пераможцаў гэтага конкурсу, пажадаць вам творчых натхненняў і новых перамог. Цырымонія ўзнагароджання пераможцаў у катэгорыі 7-8 класы. Дипломом третьей ступени узнагародживается Остапович Арсений. Дипломом другой ступени республиканского творчего конкурса юных читальников «Живая классика» узнагародживается Сергеевич Артем. Пераможца. Дипломом первой ступени узнагародживается Маркова Ганна. Молодцы дети, все настолько нечакано, настолько добро, настолько душевно, настолько проникненно, как авторы ваших творов вас чули теперь. Яны усцешилися молоддю нашей белорусской, что менавіта сягодня такое отбылося свято. Для мяне свято, для всего журы свято, для бацькоў свято, наставников. Молодцы! Цырымонія ўзнагароджання пераможцаў у катэгорыі 9-10 класы. Дипломом другой ступени узнагароджується Русак Лизавета. Дипломом другой ступени узнагароджується Роуда Андрей. Дипломом первой ступени юных читальников «Живая классика» узнагароджується Сакович Илья.
Пераможцы былі ўзнагароджаны дыпломамі Міністэрства адукацыі Рэспублікі Беларусь, каштоўнымі падарункамі і падарачнымі сертыфікатамі на адну змену ў нацыянальны дзіцячы адукацыйна-аздараўленчы цэнтр «Зубраня». Віншаванне пераможцам, творчых поспехаў усім і да сустрэч на конкурсе чытачоў «Жывая класіка». Шануйце роднае слово.